Гости ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя слухачы Радыё Марыя. Госці ў студыі, сённяшнім нашым госцем з'яўляецца Андрусь Такентанг. Я думаю, што так, трэба праз коску пералічваць, хто гэта. Перадусім музыка. Чалавек, так. Можа быць, таксама вядомы вам як вядоўца, тэлевядоўца. А яшчэ і рэстаўратар, я ведаю, і мастак крышачку, і крышачку паэт, а яшчэ і каталік. Вітаю вас, Андрусь. Прывітанне на векі вечныя. Рады да вас завітаць. Шмат чуў пра радыё і вось зараз нарэшце у вас у гасцях. Так, ну і гэта прамы эфір, і трансляцыя ідзе ва ўсіх сацыяльных сетках, таму тэлефануйце і таксама пішыце свае пытанні, усе будзем перадаваць Андрусю. Вось, а пока распачынаем нашу размову. І у нас хрысціянскае радыё, Андрусь, я вас ужо папярэдзіла, мы крыху пачалі абмяркоўваць. Таму стрымлівацца ў словах, так? Ну, па-першае, так. Але, па-другое, больш будзе размова менавіта пра гэты ваш бок, каталіцкі. Раскажыце, калі ласка, з якога часу вы сябе афіцыйна з'яўляецеся, это першы раз каталіком, а другое усвядомілі? Ну, у маім жыцці так супала, што хрост я прымаў у свядомым узросце, мне было 10 гадоў, то бок я ўжо ўсё памятаю, ўсё ведаю, і гэта прымаў яго свядома, асэнсавана. Я ў дзяцінстве жыў на вёсцы, на Лепельшчыне, вёска называецца Чэрцы. Вось. І ў 90-е гады, калі стала болей свабоды, калі мы даведаліся, што апынаецца можна быць не толькі атэістам, а што яшчэ ёсць нейкія рэлігіі, што гэта нармальна быць веруючым, стала цікава. Што Бог існуе, мне такое было, я, напэўна, ведаў пра гэта заўсёды. Мне не было гэта пытаннем, я не ведаю чаму, гэта было відавочнасцю такой, дадзенасцю. Я гэта не аспрэчваў, гэта было зразумела. А як стаць каталіком, гэта ўжо, калі стала больш інфармацыі, мы акурат з маці вырашалі, кім быць нам, ці праваслаўнымі, ці каталікамі. І паколькі касцёл у Беларусі, ён быў беларускамоўным, а я быў з беларускамоўнай сям'і, то для мяне было натуральна выбраць менавіта каталіцтва. Вось. Ну і вы казалі, што на вёсцы не было тады касцёла, і бліжэйшым там наваколлі таксама. Не было. Больш таго, я жыў у бабулі з дзядулем, маці жыла ў Менску, а мне былі звычайныя такія бабулі з дзядулем настаўнікі. І атэісты яны былі. Цяпер то бабуля ўжо, хіба што, можа быць, пад уплывам таксама і сваёй дачкі, і, можа быць, мяне, яна цяпер штовечар моліцца, А тады, я так разумею, што былі людзі такія звычайныя савецкія людзі, которые не захавалі такую традыцыю рэлігійную. Пра сваю прабабулю мне распавядалі, што я яе не заспеў, але распавядалі, што яна была каталічкай, і яна ўвесь час там малілася, была пабожная. Нават нягледзячы на тое, што яна была замужам за атэістам, і яе дакаралі часта. Што як так, ты жонка, у цябе там муж, ці ён там ці брыгадыр, ці хто, што ён такі пісьменны, адукаваны, а у вас тут іконы вісяць у доме. А яна, роўна была, моя бабуля Вікторыя, Вікція, прабабуля Вікція яе называлі. Яна все адно, яе запомніла моя маці, што яна ўвесь час з ружанцам, і час малілася. Тады яе не разумелі ў сям'і, смяяліся. Пасля прыйшлі 90-е гады, калі стала болей свабоды, як я казаў, і можна было ўжо неяк выбіраць, і з'явілася інфармацыя пра тое, што сапраўды ёсць касцёл, ёсць царква, можна было выбіраць паміж імі. І у дзяцінстве я казаў, што у мяне было такое усведамленне, што існуе нешта там, нехта існуе. І я памятаю, што ў мяне заўсёды былі нейкія таксама і страхі. Таму што ў 90-е гады паказвалі шмат розных тых страшных перадачаў пра НЛО, пра снежнага чалавека. Іх і зараз, калі што, паказваюць. І зараз іх паказваюць. Тады яны ўспрымаліся куды больш сур'ёзна. І я вельмі баяўся. Я памятаю, што ў дзяцінстве мне апаноўваў такі страшэнны страх, проста страшэнны страх. І аднойчы я запомніў, што я сказаў, я нават пакажу язык Богу, абы чорт мяне не шапаў. Я памятаю, што я так паказваў язык Богу, што чорт толькі не забірай мяне. І хіба што такі, напэўна, страх, таксама ён паспрыяў таму, што я зразумеў, што трэба з гэтым нешта рабіць.
І так я пачаў рыхтавацца да хросту. Мы з маці разам хрысціліся, яна таксама прымала хрост, мы ў адзін дзень разам прымалі хрост. Вось мы так вырашылі. Нам ксёндз даў такі катэхізіс невялічкі, мы там яго чыталі, трэніраваліся нешта. Вось. І пасля улепілі, яшчэ там ішоў рамонт касцёла, і нас там у двары ахрысцілі. Вось. І было такое... Я вельмі удзячны Богу за тое, што я вось памятаю свой хрост. Гэта такое вялікае шчасце. Таму што шмат хто гэта ў несвядомым узросце робіць. Вось. А я, паколькі быў з такіх атэістычных мясцінаў, то ў 10 гадоў гэта рабіў, і я памятаю гэты стан палёту пасля хросту. Такое адчуванне, што ногі не дакраналіся да зямлі, і гэта было ў мяне такое адчуванне, ў маці маёй, і мы такія гэта так адзін на аднаго паглядзелі, вось, усміхнуліся, зразумелі, што вось гэта сапраўды такое сведчанне на ўсё жыццё для нас. Вось так я прыняў хрост у 10 гадоў. Клас. То бок цяпер, калі вы робіце аднаўленне хросту, ось у касцёле такая ёсць часта, так, штука, то ўжо можна так паглыбіцца тыя пачуцці свае. Просто гэта такая прычэпка, якая можа быць, таму што ў жыцці розныя ёсць сітуацыі, там упадкі, адчаі, але ты заўсёды можаш узгадаць, як гэта павінна быць, вось, вярнуцца у свае 10 гадоў, калі цябе ахрысцілі, і далей бачыць гэта, як гэта нейкая ікона, быццам бы, вось, гэта нейкі узор, як гэта, як па-людску, як правільна. Вось, і так можна вяртацца ў свой хрост, яго аднаўляць у цяжкія часы свайго жыцця. Чаму не? Вось, Андрусь, вы ўжо пачалі мяне смяшыць сваімі міністранцкімі гісторыямі. Я вас запытала, як вы былі, якім міністрантам вы былі. Хачу, каб нашы слухачы крышачку таксама пранікліся гэтай атмасферай. Раскажыце, дзе вы былі міністрантамі, як гэта ўсё было? Вось пасля хросту я ўжо перабіраўся ў горад Менск. Я паступіў у каледж мастацтваў імя Хрэмчыка, у народзе яго завуць Парнат. Вось я паступіў у гэты Парнат, і у Менску ўжо трэба было хадзіць на імшу нядзельную, раз ахрысціўся. Вось. І гэта, канешне, было цяжка, таму што не было этой звычкі, і нічога было незразумела. Былі зразумелыя казанні, што ксёндз сказаў, але там розныя тэрміны, камунія, што такое камунія, вось, што такое міністрант, хто гэта, чаму трэба на калені станавіцца. Гэта было ўсё незразумела, і так я пайшоў на катедру, і вось сказалі, вось ты па-беларуску чытаеш, будзеш, значыць, чытаць чытанні. Я гэтыя чытанні чытаў. Калі мне нешта іншае даручалі, то гэта ўжо цырк нейкі проста ператваралася імша, таму што вось я памятаю, мне далі вось гэты кошачак, сказалі, ідзі, Андрусь, збірай грошы. І я пайшоў, і я іду і думаю, вось там же ж пенсіянеры, это ж бабулькі, ім ж, напэўна, няма грошаў, не буду іх збіраць грошы. Так, просто пройдуся па-хуткаму. І яны пачынаюць за мной бегчы, даганяць мне і кідаць гэтыя грошы, а я ад іх уцякаю гэтым кошам па касцёлу. Памятаю, ксёндз сказаў, паедзеш, Андрусь, са мной там служыць службу ў нейкую вёску. Я кажу, я ж нічога не ўмею, я нічога не ведаю. Вось, толькі чытанне чытаць магу. І я памятаю, вось мы прыязджаем нейкую вёску з ксяндзом, і ён кажа, ідзі там расставляй, я нешта ставлю на гэты алтар, вось, і там адразу пачынаецца такое шыпенне ў касцёле, там, што? І ксёндз такі, бабкі, не шыпіце! Вось, таму што там нешта не так рабіў, не тады званіў гэты званок, калі там трэба, ўсё не так рабіў. Я разумеў, што не так раблю, але іначай не ўмеў. І тады я памятаю, што такі момант, што вось ксёндз збярэ некалькі госты, я ўжо тады быў пасля споведзі першай, не адну гостую, а некалькі, і вось мне адразу дае, вось, каб все бачаць, ён мне дае адразу некалькі вось такіх камуніяў. Вось так. Вот такія вот мои міністранцкія прыгоды. Я вельмі хваляваўся, вельмі стрэсаваў, калі быў міністрантам. Карацей, кар'ера не заладзілася міністранцкая, я зразумела. Я стараўся, але я тупіў проста. Але потым вы сталі хадзіць на Залатую горку, правильно? У касцёле на Залатой горцы там была такая супольнасць моцная, вось, моладзевая супольнасць. І гэта таксама такі быў асяродак беларушчыны.
Ну і натуральна, што я туды так пачаў хадзіць. Вось. Там уже было не так весело? Ну там ужо былі на Залатой Горцы якраз вось гэта была падрыхтоўка да першай камуніі. Тады працавала сястра Анатоля. Вось, ну, я, напэўна, шмат хто ведае, это сястра яна з ордэну дамініканаў, і яна выкладала там у нас рэлігію па серадах, мы збіраліся, там нешта абмяркоўвалі, і тады досыць вялікія групы збіраліся на Залатой Горцы моладзі. І я вось даже так узгадваю, што шмат хто з той моладзі, яны ўжо там стварылі свае сем'і і менавіта пазнаёміліся вось на Залатой Горцы. Вось. Тады такое жыццё віравала досыць моцнае. І яшчэ у нас былі нейкія розныя стымулы. Да прыкладу, Залатая Горка, касцёл, ён знаходзіцца, хто не менчукі, ён знаходзіцца на плошчы Перамогі, ён вельмі прыгожы гэты касцёл. Вось. Але гэты будынак ён належаў на той час філармоніі. І касцёл дзяліў гэты будынак з філармоніяй. То бок гістарычна гэта касцёл, але за саветамі гэта была філармонія, а вось ужо калі Беларусь стала незалежнай, то касцёл дзяліў будынак вось гэтай з філармоніяй. Там адбываліся канцэрты і адбываліся службы ў нядзелю. І я памятаю, што тады наша ружанцовая група малілася за тое, каб гэты касцёл ужо цалкам належаў, каб гэты будынак цалкам належаў касцёл, каб ён выкарыстоўваўся па прызначэнню. Таму што там, да прыкладу, адбываюцца канцэрты, гэта нармальная такая зала філармоніі лічылася, і там стаялі скульптуры, там алегорыя музы, там нейкія дзяўчаты з гэтымі лютнямі, вось Апалоны, умоўна кажучы, такія керамічныя скульптуры стаялі в касцёле. І калі ў нядзелю там прыходзілі жанчынкі на імшу, то яны іх цалавалі, жагналіся на іх. Вось. Таму што заходзіш у касцёл, тут стаіць нейкі ці то Апалон, ці то святы, невядома хто, но лепш пажагнацца, пацалаваць яго, ушанаваць. Вось. Але бачыце, вы ўдзельнічалі ў малітве і можаце так назіраць дынаміку, так, што ўсё памянялася. Так, вядома, цяпер вось тэрыторыя касцёла на Залатай Горцы, она і пашырылася, там вось, я ведаю, што там зараз адбываюцца і рамонт, і вось гэты прысады касцельныя, цвінтар, ён стаў куды большым. Вось. Таму так бачна, плён малітвы ён бачны. Ось, а цяперка вас можна сустрэць, можа, тут трошкі так пабмеркавалі, я бачыла, катэдры, таксама ў Чырвоным касцёле, і ў Залатой Горцы, і вось дзе вы часцей бываеце ў Мінску? У Мінску, так, вось Залатая Горка, Чырвоны касцёл, катэдра. Я проста жыву пад Менскам, гэта Сокал. Вось. І там у нас ёсць таксама свой касцёльчык, каплічка, там у нас служаць айцы-рэдэмптарысты. Вось. І, таму, я лічуся, што я вось туды хаджу. Але калі ты ў Мінску, бо там всё, там праца ў Мінску, там канцэрты ў Мінску, то часам бывае зручней зайсці там ужо ці ў катэдру, ці ў Чырвоны касцёл. Угу. Нічога сабе, раскажыце вось падрабязней пра вашу парафію ў Сокале. У нас невялікая парафія, вось, ёсць айцы-рэдэмптарысты, которые, я так разумею, што іх база знаходзіцца ў Гародні, вось, і тут яны служаць у нас. І вось, ёсць мара атрымаць дазвол на будову касцёла. Пакуль што дазволу мы не атрымалі, але чакаем, молімся, каб вось далі дазвол, і каб тады ўжо мы пачалі паціху будавацца. А што там, каплічка? А так, там каплічка такая, куды проста людзі, там адбываецца імша, вось, невялічкая каплічка, і ўсё ж такі гэта, не касцёл. Угу. Вось. Там, яны і жывуць, айцы, і служаць. Зразумела. Андрусь, вас вельмі часта, я просто нават по свайму вопыту ведаю, запрашаюць на розныя парафіі, розныя святары. Так. Чаму яны вас так любяць, раскажыце? І дзе вы пабывалі? Я вось бачыла да нас мястэчка, ў Лынту вы прыязджалі, у Лучы таксама, вось, дзе яшчэ былі? На Волокомоль, Парафьянова, Чашнікі, шмат, я так і не прыгадаю усе ты мясціны, таксама не толькі каталікі, але і праваслаўныя запрашаюць на свае святы. Гэта для мяне было спачатку цяжка, гэту свядомасць, таму што у нас адмыслова музыка не рэлігійная, а ніяк. Таму што я лічу, што калі ты робіш шчыра музыку, то яна тады вось будзе пад натхненнем Духа Святога, таму што наша ўсё жыццё яно прасякнута
Богам мы як бы існуем, рухаемся ў ім. Вось. І мне здаецца, такое самае лепшае праслаўленне гэта ў твоёй штодзённасці. Вось. Калі ты спрабуеш рабіць сумленна штодзённыя свае рэчы, справы, вось, ну, гэта для мяне так. І я хваляваўся, таму што, ну, у нас вось такія песні звычайныя, там светскія. Але як я зразумеў, што менавіта і гэта з'яўляецца тым чыннікам, чаму нас запрашаюць на парафіяльныя святы. Вось. Магчыма, сапраўды, вось ёсць у касцёле там элемент праслаўлення, калі вось ідуць адмысловыя спевы, а пасля фэст ён уключае ў сябе як бы службу і канцэрт нейкі, каб была такая частка больш забаўляльная, я не ведаю. І магчыма, вось таму нас туды запрашаюць. Як я папярэджваю, я заўсёды кажу, што вось у нас няма рэлігійных спеваў, кажуць, ну, цудоўна. Гэта добра, так? Так, цудоўна, іграйце свае песні. Вось. А вам увогуле падабаецца? Таму што, ну, мяне трошкі так вось уразіла, калі я глядзела, як, напрыклад, мясцовыя рэагуюць на гурт рэха, што, ну, не весяляцца. Вось сядзяць, слухаць неяк так насцярожна. Думаю, ну як так? Такая музыка як бы аддае адно, а такія вось паселі. Вось як вы ацэньваеце рэакцыю? Гэта такое ў нашым мястэчку такое было, ці гэта, у прынцыпе, для беларусаў характэрна? Па-рознаму. Ну, кожныя канцэрты не розныя. Бывае, што ёсць танцы, бывае, што няма танцаў. Вось. Ну, я не пераймаюся, калі людзі слухаюць. Я радуюся, значыць, можа быць, яны слухаюць тэкст. Радуюся, калі танчаць, гэта крута. Вот. Ну, тыпу розныя бываюць рэакцыі, да? Цалкам розныя, так, ёсць. І... Ну, гэта залежыць, я заўважыў ад таго, які працэнт моладзі. Вось. І бываюць уже людзі такія падрыхтаваныя, разняволеныя. Скажем, калі мы гралі ў Лучы, то там гэтых фэстаў адбывалася штомесяц розныя фэсты. Там ксёндз Мікалай Ліпскі, калі служыў у Лучах, ён запрашаў штомесяц, там і НРМ граў, і Вольскі, ну ж паасобку, і Вайцюшкевіч, і Шалкевіч, і Рэспубліка Паліна, тады яшчэ Рэспубліка, Алесь Камоцкі. І там ужо былі людзі, слухачы абазнаныя, і яны там ужо ведалі, што ага, зараз будзе рэх, значыць, будуць танцы. Вось і тады былі танцы. Вось. То бок, ну, культуру разняволенасці трэба яе выхоўваць таксама неяк. Гэта так, калі табе ўсё жыццё казалі сядзі ціха, там не выпячвайся, то ты і будзеш сядзець ціха на канцэрце. Мы учора літаральна сустрэўся з журналістам знаёмым, размаўлялі, што на славянскім базары было выступленне спевака Стаса Михайлова. Ёсць такі спявак. І туды прыйшлі такія жанчынкі, ягоныя аматаркі, і калі яны пачыналі ўставаць, каб танчыць, падыходзіла ахова, казала: сидзіце, нельга танцаваць. Ну і, напэўна, вось такі ахоўнік, ён ёсць у кожным з нас, который кажа: а лепш не трэба, лепш пасядзі, а то па галаве атрымаеш. Ну, такая наша гісторыя. І часам трэба, ну, выхоўваць гэтую свабоду. Паважаныя радыёслухачы, которые нас слухаюць, калі да вас прыедзе гурт рэха, танцуйце. Гэта толькі на радасць. Сябры, можете танцаваць, можете не танцаваць. Самае галоўнае, каб вы сябе добра адчувалі. Ну вось у нас, напрыклад, на рада ёсць толькі адзін спеў ваш, я вам казала. Дарэчы, прапаную паслухаць. Можа быць, якраз гэтым часам скарыстаюцца нашы слухачы для тэлефонных званкоў і пытанняў. Вось і тады прыцягнем. Хлопцы. Да рознага стаўся за розумам, ранетка драбнее d'Антонаўкі. У свеце багата дзівоснага, света незвычайны такі. Стракатыя колеры, мовы і норавы. Розныя мы ад краю да краю зямлі. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора. Поглинає хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на-на-на. Хваля любові, любові хваля, кривди і гора. Поглинає хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на. Мовкливі ми
каваркі, а другія ёсць людзі марскія, ёсць людзі лясныя. Камусьці патрэбны гальштук на шыю, а хтосьці і голы шчаслівы. Розныя мы, ворагі ці то сябры, але ў кожнай душы ёсць прага любові. Хваля любові, хваля любові, любові хваля, любові хваля, крыўды гора, поглинає, поглинає. Хваля любові, хваля любові, любові хваля, любові хваля, крыўды гора, поглинає. Хваля любові, любові хваля, кривди гора, поглинає. Хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на-на-на. Хваля любові, любові хваля, кривди гора, поглинає. Хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на-на-на. Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Ну, адразу пытанне задам, которое прыйшло ў гэты час. Адкуль бярэце грошы на запіс спеваў? Мы адкладаем грошы з ганарараў на запіс заўсёды, і таксама у нас ёсць песні, которые зарэгістраваны, там яны, по-моему, там нешта нам капае, калі там іх на тэлебачанні, ці на радыё круцяць, вось нам нешта на наш банкаўскі рахунак. Ад нас не перападае. Ну, на здароўе. Вось нам нешта капае, і вось і мы гэта выкарыстоўваем для запісу. То бок наша мэта, каб гурт ён сам на сябе зарабляў. Тое, што ты граеш на карпаратах, там вось на выступах, не ўсё на штаны траціць і на ежу, а адкладаць на запіс. Ну і вось вы мне ўжо расказвалі пра гісторыю гэтага спева, который прагучаў. Можа быць, раскажыце яшчэ нашым слухачам? Песня «Хваля любові», з гэтай песні мы балатаваліся на Еўрабачанне. Вось мы там удзельнічалі ў адборы беларускім. Спрычыніліся вось да гэтага векапомнага конкурсу. Ну, вось так. Неадназначна, канешне, гэта ацанілі нашыя слухачы, але не шкадуем, таму што вось такі конкурс, который не пад увагай нашай аўдыторыі, ён пад увагай там другіх людзей, і да нас там прыйшлі пісаць нейкія незнаёмыя ўжо людзі, которые там ніколі не чулі гурт Рэха. Вось. Таму я просто пераконваюся, што часам трэба прымаць удзел у розных праектах. Можа быць, калі нават яны сумнеўныя на першы погляд, але спрабаваць неяк рухацца варта. І яшчэ Андруй зараз сказаў, што вось яму не вельмі падабаецца гэты спеў. І ўвогуле падабаецца больш прыдумляць, чым потым выконваць і слухаць. Не, выконваць нармальна, но просто слухаць. Справа ў тым, што заўсёды здаецца, што тое, што ты прыдумаеш у працэсе прыдумляння, тое, што ты толькі ствараеш, оно будзе лепшым, круцейшым. Заўсёды ёсць такая надзея на тое, што ты створыш з музыкамі, што вы створыце нешта такое грандыёзнае. І гэта такая дарога, такі рух, калі ты вось глядзіш наперад і спадзяешся, што вось новы дзень будзе лепшым, новая песня будзе лепшай. І так сапраўды мне здаецца, што з цягам часу песні становяцца лепшымі. А вось вы сказалі, што не толькі у каталіцкіх фэстах удзельнічаеце, праваслаўныя вас, напрыклад, запрашаюць. Можаце расказаць, што гэта за падзеі, куды вы запрашаюць? Так, моладзевыя сустрэчы праваслаўныя адбываюцца. Вось мы там гралі. І я памятаю, аднойчы мы ж ведаем, што часам праваслаўныя задужа строга ставяцца да неправаслаўных. То бок гэта не стэеатып. Я вось баялася сказаць, гэта не стэеатып, гэта ёсць такое, так? У вас па вашых назіраннях таксама? Па маіх назіраннях не.
Справа ў тым, што ну, ёсць такое веданне такое ёсць. Ты думаеш, што зараз не скажаш, от ты еретыкі, раскольнікі ці як яшчэ там. І калі не запрашаюць на нейкі на фэст, думаеш, блінскі, ну ладно, можа быць паспрабуем. І аднойчы запрасілі нават на канферэнцыю. Сказалі, што спачатку ты, Андрусь, выступі так, а пасля вы ўжо з музыкамі паіграеце. І я прыязджаю, там бацюшкі, там моладзь праваслаўная з Украіны, з Расіі. Я так хваляваўся, што я ажно схадзіў пасля там званітаваў у перапынку ад хвалявання. Ну, але пасля все нормально парасказваю. Кажу, я ж каталік, вы ж разумееце, ты кажаш, да, все нормально, все ў парадку. Таму здаецца, што тое, што здалёк такое страшное, калі ты ўжо падыходзіш бліжэй, знаёмішся, размаўляеш, што все окей, все нормально, все мы людзі. Вось. Ну і паколькі я кажу, што наша музыка, яна не вузкаспецыяльная, яна не музыка для каталікоў, ці музыка для праваслаўных, ці пратэстантаў, ці будыстаў, это проста музыка, проста спевы, гэта такі дыялог з Богом для мяне. Вось. І, я думаю, што ён такі, музыка, як кажуць, это міжнародная мова, таму, вядома, з радасцю выступаем і на праваслаўных нейкіх сустрэчах, на каталіцкіх, это няма розніцы. А вось я памятаю, чытала калісьці нейкі матэрыял, уже не памятаю дзе, і такая стрэмка у памяці засталася, што вы намалявалі копію абраза Жыровіцкай Маці Божай. Было такое? Так, я намаляваў. Мне было такое, што я рабіў копію абраза аднаго з варыянтаў Жыровіцкай Маці Божай. Так, гэта была моя праца. Я заканчиваў універсітэт культуры і мастацтваў на аддзяленні рэстаўрацыі. Вось, пасля таго, як мяне з акадэміі мастацтва выгналі. Так. Раскажыце. Просто пра гісторыю пра акадэмію мастацтваў? Спачатку гэта, а потым пра ікону. Добра. Калі я у 10 гадоў я пераехаў у Менск, паступіў у каледж мастацтваў, і вось з гэтага часу маляваў. І, апрача гэтага нічога другога не ўмеў. Таму што там вось гэты парнат, каледж мастацтваў, ён такая спецыялізаваная установа, там ёсць і інтэрнат, там, дзе можна жыць, там, і асноўнае там гэта маляванне. Цябе там вучаць, рыхтуюць да паступлення ў акадэмію мастацтваў. Вось пасля парнату я паступіў у акадэмію мастацтваў, і там, вось, чым больш я маляваў, тым горш у мяне атрымлівалася. Гэта была жэсць, проста такі вельмі складаны перыяд жыццёвы. Калі ты нічога другога ў жыцці не ўмееш, то і тут тое, што ты мусіш рабіць, чым больш ты гэта робіш, тым горш тебе атрымліваецца, просто было вельмі цяжка. Я пачаў хвалявацца, перастаў спаць там, і дзякаваць Богу, мяне адтуль выгналі, таму што зусім дрэнна ўжо маляваў пад канец. Вось. Што ў мяне было? Мне яшчэ вось тады быў гурт Рэха, ужо тады быў, который там троху дапамог выйсці таксама з гэтага стану цяжкога. Нейкія гастролі пачаліся, мы першыя выезды ў Польшу, першыя канцэрты там за мяжой. Вось. І тады я паступіў ва універсітэт культуры і мастацтваў, вось, на аддзяленне рэстаўрацыі. Там вучыўся, але заўсёды сумаваў па акадэміі, па такім вялікім, па уроках жывапісу, па такім вялікім мастацтве. То бок, універсітэт культуры і мастацтва там быў такі ўхіл на агульныя прадметы, на такую больш шырокую адукацыю, а мне хацелася больш менавіта маляваць. Вось. Вось такая гісторыя з маімі вучобамі. І? Пра абраз. І вось, як у якасці дыпломнай працы, як рэстаўратар, я вырашыў зрабіць копію абраза. Чаму гэтага менавіта? Напэўна, па прыгажосці. У нас была гісторыя, звязаная з Жыровічамі. Гурт Рэха аднойчы запрасілі зайграць у Жыровічах, але не ў самім манастыры, а там ёсць нейкі тэхналагічны каледж ці тэхнікум. Мы там выступілі, і пасля у Жыровічах працуе дагэтуль такі беларускі паэт у мінулым, і цяпер таксама паэт Зніч. Цяпер яго завуць айцец Мікалай. Вось, ён неяк гісторыя такая, і нічога, што я так доўга распавядаю, гэта все. Глядзіце на гадзіннік, час яшчэ ёсць, канешне. Добра, прабачце, дарагія слухачы, так буду разгорнута тады адказваць, блытацца ў адказах. Карацей, даўным-даўно гурт Рэха запрасілі пайграць у Жыровічах.
Мы туды пайгралі там для студэнтаў у каледжы ў тэхнікуме. Вось. А пасля нам рабіў экскурсію па манастыры праваслаўным отец Миколай, вось, который у мінулым музыкант, который паэт, ён там выдае праваслаўны нейкі часопіс невялічкі жыровіцкі. Ён вельмі хоча, каб каталікі праваслаўныя аб'ядналіся. Вось. Ён нас вадзіў па гэтым манастыры, расказваў, паказваў. І таксама вось мы там пабывалі там на службе, і ён кажа, ну і вось зараз ёсць абраз Маці Божай Жыровіцкай, там ён нерукатворны ў камяні, вось, і яго можа пабачыць той, хто там сумленны, хто там падрыхтаваны, абы хто там яго не пабачыць. І я думаю, дзе гэты абраз? Гляжу, звычайны камень. Думаю, шкада. Вось. І так перажываў, але вось на апошніх курсах, на выпускных курсах у інстытуце культуры я ўжо рабіў копію гэтага абраза Маці Божай Жыровіцкай. Раскажыце, это ўвогуле, як рабіць копію? Што вы перажывалі? Это просто як малюеш? Так, гэта малюеш. Гэта ж не то, як быццам старадаўні іканапісец, который там пасціўся, рыхтаваўся духоўна. Не так. Шкада. Такая гісторыя, што тое самае, як з гэтымі песнямі на фэстах касцельных, на рэлігійных фэстах, такое ёсць разуменне, што ты не варты, што як так ты як бы са сваімі песенькамі альбо са сваім мастацтвам вось займаешся гэтай тэмай. Трэба быць жа пабожным, трэба ж быць святым, каб гэта рабіць. І гэта ў мяне такая шизофрэнія так досыць часта была, калі ты мусіш падзяляць жыццё, што вось ты тут нармальны чалавек, а тут ты пабожны чалавек у касцёле. Вось. І гэта для мяне было праблемай, таму што я забягу наперад, скажу, што я таксама там неяк рабіў і крыжовы шлях маляваў, вось, і заўсёды было так цяжка гэта рабіць, што як так, вось, гэта ж трэба быць святым. І была такая шизофрэнія, сапраўды, што вось тут ты граеш нармальны канцэрт для людзей, а тут ты едзеш у касцёл, граеш канцэрт, можа быць, асцярожней, трэба граць цішэй ці што. Тут ты малюеш там карціну, а тут ты акуратненька робіш вось крыжовы шлях, можа быць. І гэта такая шизофрэнія яна была. Аднойчы натрапіўся дзённік сястры Фаўстыны. Я пачаў яго чытаць, і там быў такі момант цікавы, калі сястра ў мастака замовіла гэты абраз Езуса Міласэрнага, вось, і ты мастак стараўся, маляваў. Я не спадабалася. І яна кажа, што за фігня? Так. І пачала плакаць, ён ж не такі прыгожы, як я бачыла. І тады Христос сказаў, што супакойся, там жа ж фішка не ў тым, не ў мастаку, а ў маёй міласэрнасці. І я зразумеў таксама, што тут фішка не ў маіх чалавечых якасцях ці ў валоданні там пэнзлям, ці што, а просто жыццё такое, што робіш, што робіш, як атрымаецца, спадзяешся на Божую міласэрнасць. Таму што ясна, што мы накасячым у любым выпадку. Але усе нашы гэтыя хібы і касякі, я спадзяюся, іх як бы дапоўніць міласэрнасць Божая, і ўсё будзе ок. А тады раскажыце пра крыжовы шлях. Каму вы малявалі? І дзе можна пабачыць тады? Калі як пачаўся крыжовы шлях, адзін крыжовы шлях такі графічны ёсць на Нежданова, там у сясцёр дамініканак, вось. Яшчэ адзін ёсць у Польшы, у вёсцы Крыжова. Я пачну з польскага, і, напэўна, пасля таго, як мяне выгналі з акадэміі мастацтва, это была такая незагойная рана. Заўсёды ты вяртаўся туды думкамі, што калі б я быў там такім вучыўся са сваімі сябрамі, вось, калі б я быў сапраўдным мастаком. І аднойчы я патрапіў на мастацкі пленэр пад Вроцлаў, у польскую вёску Крыжова, крыжы. Вось, там гэты пленэр там фундуюць, даюць грошы на яго і палякі, і немцы. Там у час вайны другой сусветнай была групка супраціву. Вот, там быў ксёндз мясцовы, нейкая інтэлігенцыя, которых там пасля расстралялі. І
вырашылі палякі і немцы, што вось гэта месца будзе такім месцам замірэння. Там, дзе яны будуць прыязджаць студэнты з Нямецчыны, з Польшы, з Украіны, з Беларусі, немцы будуць даваць грошы, і там вось неяк это будзе аб'ядноўваць былых ворагаў. Вось. І я туды прыехаў у гэту вёску на пленэр, зноў жа хваляваўся, думаю, я ж не сапраўдны мастак, там ж мае тыя з акадэміі мастацтваў, там розныя ўжо калегі, ўжо малодшыя калегі. Вось. Хваляваўся, але пасля падумаў, ну ладно, ўжо буду, як кажуць, буду сабой, буду рабіць тое, што ўмею, вось, буду маляваць, як я ўмею. Ну, і гэта было для мяне важна, таму што мы там былі такой сям'ёй, разам пілі піва, спявалі песні. Вось. Я быў там са студэнтамі з акадэміі мастацтваў, там з Вроцлаўскай акадэміі, там з нямецкай, і гэта было круто. І паколькі гэта вёска крыжова, то я падумаў, чаму б не зрабіць там такі крыжовы шлях не намаляваць. Вось. І тады я паспрабаваў зрабіць гэты крыжовы шлях. Напэўна, вось гэта сама вёска ува мне там нейкія таксама рэчы паставіла на месца, там ну, прымірыла, умоўна кажучы, таму што ты заўсёды думаеш, што ты недамастак нейкі там, ці недамузыкант, там не закончыў, там не маеш адукацыі. Вось. І гэта там у цябе такі сігнал тык-тык-тык-тык. А калі ты прыязджаеш, пачынаеш працаваць, рабіць, то тады ўсе гэтыя страхі яны знікаюць. Вось. І мастацкі пленэр гэта месца працы, там дзе ты працуеш. Калі працуеш, то розныя дурныя пытанні, яны самі сабой знікаюць. І зараз у касцёле там можна пабачыць станцыі. Калі яны яшчэ вісяць, то так. Вось. І ў Беларусі таксама. Так. Вось, дзе, скажыце? Ну, вось я кажу, што гэта такі каплічка у сясцёр дамініканак на Нежданова у Менску. Вось. І яшчэ стаіць адзін крыжовы шлях у мяне дома. Я яго рабіў для могілак у Лучаі. Вось, але там пасля памяняўся ксёндз, і неяк так все заглухла, і просто у мяне цяпер такі велічэзны крыжовы шлях дома стаіць. Таму, калі каму патрэбны, то калі ласка. Сама смешна, што ксёндз памяняўся на майго брата. Я яму перадам, калі што у вас дома стаіць гэты крыжовы шлях. Так, Андрусь, не вельмі шмат часу, я яшчэ, ведаеце, так, час вельмі ляціць хутка. Хацела распытаць у вас... Як і жыццё, так. Яшчэ, што вось вы з часам ездзіце ў Афрыку, так? У Чад. Быў там, я там быў адзін раз. Адзін раз толькі? Так. Хацела спытацца, што вось можаце ж, мабыць, як хрысціянін і каталік параўнаць вось з мусульманствам таксама, таму што Чад гэта збольшага мусульманская краіна, так? Ну, там напалову. Там ёсць палова мусульманаў, палова хрысціянаў, католікі, пратэстанты. Вось. Ну, там такая пабожнасць відавочная. Мая сям'я там яны пратэстанты. Вось. І для іх там такія рэчы, як там, ну, калі я там купляў сабе піва, яны так на мяне глядзелі, ты п'еш піва. Вось. Там у іх паход у касцёл, у царкву, там такая справа сямейная, усе туды ідуць. Вось. Напэўна, такое у нас было ў 19-20 стагоддзі. Вось. Цяпер больш як вольна, так? Так, цяпер гэта ну, не такая сацыяльная, можа быць, справа. Вось. Калі ты ў касцёле, то я памятаю, там нельга размаўляць, там мне зрабілі заўвагу, там, калі там нешта там размаўляў, то мяне там вывеў мужчына на ганах, сказаў, што мне тут нельга размаўляць, это касцёл, вось. Ну, вот так, там гэта больш строга хіба што. Вось, рэлігійнасць больш строгая. Ну, вось так. Ну, але мне падабаецца Беларусь. Цікава. Падабаецца Беларусі. Добра, скажыце тады вось на дадзеным моманце. Вось вы каталік. Так. Што гэта азначае? Вы ходзіце раз на тыдзень на службу. Ну, як мінімум, так? Як мінімум. Ну, гэта азначае шанец, проста шанец. Шанец і надзею. Вось, таму што, ну, як вядома, што жыццё рознае, вось мы за нашу размову там пра розныя касякі жыццявыя паразмаўлялі, вось, і, але ж гэта ўсё мусіць нейкі мець сэнс, і ну, Христос надае сэнс гэтаму ўсяму. Вось. Ну, вось так неяк. Таму што, ну, здаецца, што калі ты азіраешся там на цяжкія моманты, на нейкія памылкі, вось, але пасля разумееш, што Христос робіць гэта немарным.
Вось. Што гэта не проста так ужо не тваё страчнае жыццё, не твае няўдачы, а твае перамогі, і што вось гэта ўсё мае каштоўнасць для Хрыста. Вось. І вось гэта каталіцтва таксама як знак прыналежнасці вось да гэтага. Ніколі не ўзнікала жаданне памяняць каталіцтва на што-нибудь? Вось вы ў 10 гадоў выбралі, вось, напрыклад, на што-нибудь, не? Яно цалкам вам падыходзіць? Просто, тут такая штука, просто, разумееце, ты бачыш сябе і бачыш свае касякі, што там у цябе гэта не атрымаецца. Што памяняць? Што нешта лепшае знайсці? Напрыклад. Что больше пасуе. Я не ведаю, это просто такое пытанне. Мне просто таксама такое пытанне задавалі, я таксама была трошки азатачана, но цяпер вам перадаю. Тут як гэта бывае, можа быць такая, што вось ёсць такая рака, і ты ёй там неяк спрабуеш выплысці на паверхню, каб глынуць паветра, і хапаешся за нейкае дрэва, которое плыве па гэтай рацэ, пацягваешся, глытаеш гэтага паветра, і зноў цябе зацягвае. Ці ўзнікае цябе жаданне павыбраць нейкае іншае дрэва, больш зручнае, ці што? Тут, можа быць, калі б я быў там куды больш разумны, паспяховы, здаровы, там, не ведаю, то я б тады сказаў, так, што ў нас тут гэта, сё, як, не ведаю, як князь Владзімір перад хростам, так, Русі. А тут ты проста спрабуеш неяк дажыць да панядзелка, умоўна кажучы. Вось. І таму вось так, таму ты хапаешся за гэтае дрэва і робіш глыток паветра, і далей там неяк цябе вір нам махаюць рукой. Ой-ой-ой, нешта нам паказваюць, што яшчэ ёсць. Званок ёсць. Званок. Давайте тады мы адзенем вушы і паслухаем. Так, вы ў эфіры. Хвала Христу. Прадстаўцеся, калі ласка, у вас пытанне ёсць, так? Якого я вот говорю, что один однушку знаю, видела в костюме. Тому великая вас подяка, что вы запросили. И только вначале сказали, что крышку он достал, крышку, и он на мою такую думку, что он и мастак по одному, и поэт, и композитор, и вообще. Гэта была не моя адзнака, а ягона, я паўтарыла. Дякую вам за звонок і за добрыя словы. Хвала Христу. Спадарня Вікторыя, это парфенка катедры, такая добрая жанчына, пабожная. Вось, так вот прыемна чуць такія словы. Канешне, такія авансы, вось, але... Бачыце, не все было так, як вы перадаеце, што толькі смех і касякі, як вы ўжываеце гэта слово, але і добрым запомніліся таксама прыхажанам, вось такія добрыя ўспаміны. Гэта прыемна заўсёды, так, класна. Слухайце, І мы размаўлялі пра нейкі выбар, так? Так. Просто і гэта кажуць, што вось ты знайшоў гэты шчаслівы шанец, гэтае дрэва, ты схапіўся за яго і радуешся просто. Вось. І калі ты разумееш сам, што ты часта не адпавядаеш вось этому каталіцтву, часта не адпавядаеш сваёй царкве, так, але яна цябе ўсё адно прымае, і ты з'яўляешся яе часткай, то гэта ж класна. Тут чаго выбіраць яшчэ, я не ведаю. Вось. Я прапаную на гэтым скончыць, таму што мы можам яшчэ куды-нибудь сысці, а час уже даволі абмежаваны. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй за запрашэнне. Так, за размову. Гэта было вельмі цікава, я думаю. Выкладзем усё ў сеткі, хто нас сацыяльна не пачуў па радыё. Вось, і спадзяемся, што спеваў проста ад вас у нас паболее. Окей. Дзякуй вялікі. Пахвалёны Езус Христос.
Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.